Тане Ціханаўскай і Паўлу Латушку па 19 гадоў калоніі, Марыі Мароз, Вользе Кавалькова і Сергею Дылеўскаму па 12. Так званы пракурор Міхаіл Кавалёў запатрабаваў завочныя тэрміны зняволення для фігурантаў гэтак званай справы Каардынацыйнай рады. Тым часам у жодзінскай турме вынеслі прысуд Сергею Ціханаўскаму і яшчэ 1,5 года пазбаўлення волі за непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі калоній. Аб'ектыў у эфіры, з вами Віталь Бабін. Вітаю і запрашаю на выданне. Імаверны удар дронамі па расійскім самалёце ў Мачулішчах. Байпол кажа, што атаку здзейснілі ўдзельнікі плану «Перамога». А Лукашенко выкликают на ковер. У Москву, может, будет звонок, який он будет отказывать, чему он не уберег такий каштоўны самолет на территории Беларуси. Лукашенко скликал нараду с силовиками в узком коле. Еще раз хочу подчеркнуть и ориентировать вас, и потребовать от вас жесточайшей дисциплины в воинских подразделениях МВД и КГБ. Жесточайшей дисциплины. За нашу і вашу перамогу у Варшаве прайшоў беларуска-украінскі марш «Дзве нацыі, адзін вораг». Самое великое ушанаванне зараз и ехать у полк Калиновскую, ехать на Украину, брать зброю и змагаться. Беларускія партызаны ўзялі на сябе адказнасць за дыверсію на аэрадроме Мачулішча пад Менскам. Са словаў кіраўніка ініцыятывы «Байпол» Александра Азарова, удзельнікі плану «Перамога» знядзеілі лятучы радар вайскова-касмічных сілаў Расіі. Пасля скідвання выбуховых прыладаў з дрона ў самалёт А-50У атрымаў пашкоджанні кабіны і радара. Афіцыйны Менск, аднак, інфармацыі не пацвярджае і не абвяргае, аднак паступаюць паведамленні аб блокпастах на дарогах і ўзмоцненым кантролі на выездзе з краіны. Падрабязнасці у Валянціна Васіленкі. Дыверсанты пашкодзілі расійскі самалёт-выведнік, які стаяў на аэрадроме Мачулішчы пад Менскам і выкарыстоўваўся для каардынацыі авіяудараў па ўкраіне. Пра гэта расказаў прадстаўнік пераходнага кабінету, кіраўнік аб'яднання былых беларускіх сілавікоў «Байпол» Александр Азаров. Выбухі на лётнішчы пацвердзілі і мясцовыя жыхары. Были использованы дроны, произошло 2 взрыва. Один в районе тарелки, а другой в районе фюзеляжа. Самолет серьезно поврежден, но, сами понимаете, зафиксировать это повреждение нами было невозможно, поскольку люди действовали на расстоянии. Паводле Азарова падрыў здзейснілі партызаны, удзельнікі ініцыятывы «План Перамога». Самалёт тыпу А-50, які стаў іхнаю цэллю, гэта унікальная распрацоўка, адзначыў лётчык-выпрабавальнік Александр Лихадед. Машина працуе як радар, які намацвае наземныя і паветраныя цэлі. Один экран работает на определение, допустим, средств ПВО наземных. Второй работает на авиацию нашу, которая взлетает, свой-чужой там уже нет. То есть все это как у диспетчера в районе аэродрома. Это у него на многих экранах. Экіпаж самалёта знаходзіць патэнцыйныя цэлі і дапамагае расійскай баявой авіяцыі наводзіць ракеты. Сярод заўважаных у Мачулішчах расійскіх самалётаў ёсць знішчальнікі МіГ-31, якія могуць несці гіпергукавыя ракеты «Кінжал». Лятучых радараў А-50 у Расіі, паводле розных звестак, усяго 6-9 машынаў, і новыя не вырабляюцца. А пашкодзіць самалёт, які стаіць на аэрадроме, са словаў Александра Лихадеда, даволі проста. Там не нужно 40 килограмм взрывчатки. Там достаточно 5-6 попасть в самолет, который, в принципе, можно топором ударить по борту и вывести его из строя. Але пашкоджанні, імаверна, нанесены сур'ёзныя. Каштуе такая машына больш за 300 мільёнаў долараў. Не кажучы ўжо аб псіхалагічным эфекце. Падобна менскі рэжым занепакоіўся. Тэлеграм-каналы, гледачы Белсату паведамляюць пра ўзмоцненыя патрулі на дарогах. Падбег натоўп клоунаў з аўтаматамі, пераглядзелі дакументы і хто ў машыне сядзіць. Патэлефанаваў ментам, сказалі, што цяпер паўсюль тырчаць блокпасты. Афіцыйны Менск пакуль захоўвае маўчанне. Масква ўсё адмаўляе. З пасялковага чату Мачулішчаў паведамленні аб выбухах зніклі. Паводле звестак блогера Антона Матолькі, па хатах жыхароў хадзілі сілавікі. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра затрыманне мясцовай жыхаркі Крысціны Максіменкі. Ёсць інфармацыя пра затрыманне ў Фаніпалі, што за 30 кіламетраў ад Мачулішчаў. Таксама сілавікі шукаюць тых, хто каментуе здарэнне ў інтэрнэце. Информацию про гэты інцыдэнт адсочваюць у сацыяльных сетках, і можа паўтарыцца гісторыя з пераследам тых, хто неправільна скарбеў
над смерцю чыноўніка ці там неправільнаму боку выказваў спачуванне са смерцю, калі быў інцыдэнт з перастрэлкай у менскай кватэры. Радыё «Свабода» піша, што пасля здарэння на мяжы ўзмацнілі дагляд тых, хто выязджае з Беларусі. Александр Азараў, аднак, заявіў, што дыверсанты ўжо пакінулі краіну і што пасля выбуху на аэрадроме будуць новыя акцыі. Валентин Василенко, Белсат. Інтэрнэт-выданне «Зеркало», спасылаючыся на чытачоў, паведамляе, што сілавікі нібы абвесцілі ў вышак 29гадовага нарадзінца Крыму Мікалая Швеца. Ці звязана гэта з імавернымі выбухамі на лётнішчы ў мачулішчах напярэдадні, пакуль невядома. Прадстаўнікі рэжыму да гэтага часу інцыдэнту не пракаментавалі. Кіраўнік ініцыятывы былых сілавікоў Байпол Александр Азараў заявіў нашай Ніве, што гэтая асоба не мае дачынення да іх. Тым часам Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі зняпраўдзіў інфармацыю пра страляніну на мяжы з Украінай. Цытата: «Ніякіх інцыдэнтаў з ужываннем зброі не было. Памежныя падраздзелы агню не адкрывалі». Канец цытаты. Напярэдадні пра смерць байца валынскай тэробароны паведаміў украінскі аналітычны праект Deep State. Згодна ягонай інфармацыі, прычынай гібелі салдата нібыта паслужыла раненне, атрыманае ім у выніку страляніны з беларускага боку мяжы раніцаю 25 лютага. Прэс-сакратар брыгады тэробароны Валыні Сергей Камінскі у каментары для Суспільнай навіны пацвердзіў смерць 33гадовага Сергея Панасюка, зазначыўшы, што той загінуў падчас выканання баявога задання. Зрэшты, паводле інспектаркі сектару камунікацыі Нацпаліцыі вобласці Марыны Балдыч, дакладна вядома, што стрэлы былі зробленыя не з боку Беларусі. Праводзіцца расследаванне. Украіна накіроўвае значныя высілкі на ўмацаванне мяжы з Беларуссю у адказ на леташняе ўварванне праз нашу тэрыторыю расійскіх войскаў. Узмоцненая ахова, усталяваны плот, арганізаваныя агнявыя кропкі і супрацьтанкавыя загароды. Днямі з'явілася інфармацыя пра пашырэнне мінных палёў на 2 кіламетры ўглыб тэрыторыі Украіны. МУС Польшчы не выключае закрыцця ўсіх памежных пераходаў з Беларуссю. Такую заяву зрабіў намеснік міністра Мацей Вонсік у эфіры радыё «Труйка». Згодна ягоным словам, Польшча не можа глядзець скрозь пальцы на тое, як рэжым Лукашэнкі ўзмацняе ціск на польскую меншасць у Беларусі. У тым ліку ажыццяўляе палітычны пераслед ейных лідараў Анжэлікі Борыс ды Анджэя Пачобута, а таксама знішчае могілкі жаўнераў арміі краёвай. Цяпер паміж Польшай і Беларуссю дзеюць толькі 2 памежныя пункты пропуску ў ваколіцах Берасця. Адзін грузавы, адзін пасажырскі. Астатнія закрытыя. Некаторыя з часу пандэміі каранавірусу, некаторыя з іншых прычын. Гэтак пераход у Кузніцы быў закрыты ў адказ на справакаваны Лукашэнкам міграцыйны крызіс. Памежны пункт у Баброўніках перастаў дзеяць сёлета 10 лютага, праз 2 дні пасля абвяшчэння выраку Анджэю Пачобуту, якому прысудзілі 8 гадоў зняволення. Рэжым Лукашэнкі адказаў абмежаваннямі на ўезд польскіх цяжкагрузаў на тэрыторыю Беларусі. У памежным канфлікце ўдзельнічае таксама трэці бок. З 26 лютага Вільня пачала правяраць на былой польска-літоўскай мяжы грузавікі, не зарэгістраваныя ў краінах шэнгенскай зоны. Тых кіроўцаў, хто не мае дазволу на рух праз Літву, разварочваюць. Афіцыйнай рэакцыі на інцыдэнт у мачулішчах дагэтуль няма. Тыя, хто называе сябе прэзідэнтам, Саветам бяспекі Беларусі, тыя, хто носіць пагоны і займае пасады, пакуль робяць выгляд, што нічога не здарылася. У дзяржаўных СМІ інфармацыі проста няма, але сёння адбылася нарада з урадоўцамі і асобна з сілавікамі Лукашэнкі, дзе ён казаў пра знешнія пагрозы і патрабаваў дысцыпліны сярод афіцэраў. Чаго баіцца таталітарны рэжым у Беларусі, распавядзе Ярослаў Сцешк. 27 лютага Александр Лукашенко спачатку правёў нараду, прысвечаную вайскова-прамысловаму комплексу. А потым на больш вузкай нарадзе з камандаваннем КДБ памежнага камітэту міліцыі ды войскаў Лукашенко запатрабаваў карыстацца людзьмі ў пагонах для больш шчыльнай аховы мяжы. Это милиция, это КГБ, это военные. Мы все должны видеть на рубежах нашей страны любую мельчайшую агрессивность в отношении нашего государства. Таксама ён запатрабаваў навесці парадак унутры сілавых структураў. Еще раз хочу подчеркнуть и ориентировать вас, и потребовать от вас жесточайшей дисциплины в воинских подразделениях МВД и КГБ.
жесточайшей дисциплины. Цяпер у міністэрстве абароны працягваюць шукаць нелаяльных вайскоўцаў, такіх як палітвязень Дзяніс Урад. Капітан генштабу быў асуджаны на 18 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму нібыта за здраду дзяржаве, а канкрэтна за тое, што сфатаграфаваў сакрэтны ліст ад міністра ўнутраных справаў міністру абароны аб ужыванні вайскоўцаў супраць пратэстоўцаў. Таких справ было каля 10 по Міністэрству обороны. Яны все это называли за здраду радзіме, это якраз от людзі, якія дзяліліся інфармацыяй. З гэтай жа прычыны Міністэрства абароны Лукашэнкі будзе шукаць здраднікаў і сабатажнікаў у межах новай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі, распрацаванай адмысловаю міжведамаснаю групай. Да дзяржаўных пагрозаў залічаць і арганізацыі, якія заклікаюць да грамадзянскай вайны ў Беларусі, заявіў прадстаўнік генштабу. Появились такие субъекты, как предатели, изменники, саботажники, которые наносят своими действиями или бездействием прямой ущерб военной безопасности Республики Беларусь. Абноўленая канцэпцыя нацыянальнай бяспекі улічвае пераслед грамадзянаў нават не за дзеянні, а за намеры ды інтарэсы супраць існага палітычнага рэжыму. Зазвычай рэпрэсіўная сістэма Беларусі працуе так, што яны знаходзяць новыя формы рэпрэсіі і падаўлення, а потым легалізуюць гэта ў заканадаўстве праз розныя змены крымінальнага адміністратыўнага кодекса. Ці вось зараз уносяць такую норму таксама і ў канцэпцыю нацыянальнай бяспекі. На практыцы рэпрэсіўныя органы абвінавачваюць беларусаў у спрыянні нацызму, у падрыве стабільнасці праз каментары ў інтэрнэце і гэтак далей. Яны баяцца амаль усяго. Яны баяцца каментароў у інтэрнэце, тэлеграм-групаў, грамадскіх арганізацый у Беларусі, збораў веласіпедыстаў, каліноўцаў, падрыхтоўцы групаў за мяжой, дыверсіяў, партызанаў, рэйкавых партызанаў. То баяцца яны ў любой актыўнасці, якая накіраваная на выяўленне пратэсту і нязгоды беларускага грамадства з існуючай сістэмай. Да замежных пагрозаў дзяржаве прадстаўнік генштабу Артём Буторын аднёс міжнародныя тэрарыстычныя арганізацыі. Цяпер у КДБшным спісе асобаў, датычных да тэрарызму, абсалютная большасць палітычныя праціўнікі Александра Лукашэнкі, ад Сцяпана Пуцілы да Святланы Ціхановскай. Ярослаў Сцешык, Белсад. Еўрапейскі звяз яшчэ на год падоўжыў санкцыі супраць Лукашэнкі і людзей, датычных да палітычнага пераследу беларусаў. Спіс тых, на каго распаўсюджваюцца санкцыйныя захады, уключае так званыя гаманцы рэжыму ды некаторыя беларускія прадпрыемствы і кампаніі. Згодна дакументу, апублікаванаму ў афіцыйным часопісе Еўразвязу, захаванне ў сіле ўсіх прынятых раней абмежаванняў застаецца мэтазгодным з улікам цяжкой сітуацыі ў Беларусі, датычнасці нашай краіны да ваеннай агрэсіі Расіі супраць Украіны. Такім чынам, да 28 лютага 2024 года застануцца замарожаныя актывы, ды будзе дзеяць забарона на выдачу візаў Еўрапейскага звязу. Рашэнне таксама удакладняе інфармацыю адносна некаторых фігурантаў спісу, сярод іх гендырэктар Беларускалію Іван Галаваты. Агулам санкцыі Еўразвязу уведзеныя супраць больш як 200 фізічных асобаў з Беларусі ды некалькіх дзесяткаў юрыдычных. Этую ноччу ва ўкраіне была аб'яўлена паветраная трывога ажно на 5 гадзінаў. За мінулыя сотні украінскія сілы абароны адбілі 81 атаку. У Адэсе ацэньваюць імавернасць ракетных удараў як высокую. Расія вывела ў Чорнае мора карабель, носьбіт ракетаў «Калібр». Пра сітуацыю ва ўкраіне Марына Яновіч. Под расійскія абстрэлы трапілі 11 рэгіёнаў Украіны. Згодна са звесткамі абласных вайсковых адміністрацыяў, ёсць забітыя і пацярпелыя, парушаныя будынкі. Ощущалась какая-то хаотичность, неподготовленность. Как правило, вот эти беспилотники используются для того, чтобы вскрыть нашу оборону противовоздушную, чтобы понять, где что находится, где что прячется. Как только мы себя показываем, залетают одновременно ракеты, и они либо пытаются уничтожить наши системы противовоздушной обороны, либо и где-то вот обойти там слева, справа. 9 шахедаў былі збітыя ў ваколіцах Киева. Расейцы нанеслі 3 удары па Хмяльніцкім. Там 1 чалавек загінуў, ёсць параненыя. Пад начны абстрэл патрапіла і Запорожжа. Там пашкоджаныя некалькі будынкаў. Расійскія ракеты прыляцелі ў Мірнаград, Нікольскае, Вуглядар, Салядар, Бахмут.
Працягваюцца цяжкія баі за Бахмут. Горад амаль знішчаны. Даже если представить, что они берут Бахмут, вот сегодня, да, например, то это не приведет ни к какому пролому фронта. Следующая оборонная позиция будет просто на следующем километре за Бахмутом. И им придется снова месяцы и месяцы долбиться головой, уничтожая там свой личный состав. Тым часам прарасійскія ўлады закупаванай Херсонскай вобласці Украіны паціху ўцякаюць у Крым. Добраахвотную эвакуацыю прапанавалі ўсім, хто пажадае. Возможно, это какое-то временное перемещение. Возможно, они где-то, это не согласовано, они пытаются, скажем так, втихую там договориться где-то, я уеду по состоянию здоровья. Мне кажется, что их отпускать не будут. То есть это как смертники, их до последнего будут держать, на них будет скапливаться весь гнев народный. Пасля нядаўняга пасяджэння кантактнай групы «Рамштайн-9» Украіна чакае чарговае ўзмацненне вайсковую тэхнікаю, танкамі, баявымі машынамі пяхоты і сістэмамі супрацьпаветранай абароны. К нам на подходе западная наступательная тяжелая техника, оружие. Поэтому, в принципе, в любую неделю, когда военное командование посчитает правильным, то они могут сделать какую-нибудь операцию. І ў той жа час украінскія медыі паведамляюць пра тое, што Владзімір Зяленскі вызваліў ад пасады Эдуарда Маскалёва, камандуючага аперацыі аб'яднаных сілаў на Донбассе. Генерал Маскалёв, о котором идет речь, он возглавлял объединенные силы на направлении, на одном из направлений. То есть в большой операции есть еще объединенные силы. Так вот, сейчас генерал Маскалёв работает на Одесском. Сакратар Рады нацыянальнай бяспекі Украіны Алексей Данілаў у інтэрв'ю радыё «Свабода» патлумачыў, чаму Украіна дагэтуль не разарвала дыпламатычных адносінаў з Менскам. Маўляў, такім чынам яны спадзяюцца стрымаць Лукашэнку ад загаду беларускаму войску рушыць на украінскую тэрыторыю. Марина Янович, Белсат. Злучаныя Штаты Амерыкі папярэджваюць Кітай адносна вайсковага падтрымання Расіі. Са словаў Джейка Салівана, на рацыі прэзідэнта США ў справе нацыянальнай бяспекі, дапамога рэжыму Пуціна будзе дорага каштаваць Пекіну. Днямі Кітай падаў прапановы для заканчэння вайны паміж Расіяй ды Украінай. На думку Жозепа Бурэля, вярхоўнага прадстаўніка Еўразвязу ў справах замежнай палітыкі, галоўная хіба кітайскага плану – адсутнасць падзелу паміж ахвяраю ды агрэсарам. Кітай і Расія адказалі на прэтэнзіі. Пазіцыя Кітаю ў дачыненні ўкраінскага крызісу вельмі ясная і паслядоўная. Наш галоўны інтарэс – спрыяць мірным перамовам і прасоўваць палітычнае пераадоленне крызісу. Мы заўсёды падтрымоўвалі зносіны з усімі зацікаўленымі бакамі, улучна з Украінаю. Детали должны быть предмет окончательного анализа, учета интересов сторон самых разных. Это очень длительный и напряженный процесс. Еще раз повторяем, что в настоящий момент мы не видим никаких предпосылок для выхода всей этой истории в мирное русло. Беларусы і украінцы павінны аб'яднацца, каб разам перамагчы расійскую навалу. Пад такім лозунгам у Варшаве прайшла акцыя салідарнасці. Якія ідэі высунулі прысутныя на акцыі беларускія палітыкі, распавядзе Аліна Скрабунова. Ад помніка Тадеушу Касцюшку да помніка Мікалаю Каперніку прайшліся беларусы і украінцы Варшавы. Сумесная нядзельная акцыя насіла назву «Дзве нацыі, адзіны вораг». Ігор Туркоў. Акцыя пачалася на пляцы Жалезнай брамы з ушанавання беларусаў, загінулых ва ўкраіне. Удзельнікі трымалі ў руках партрэты тых, хто ахвяраваў сваім жыццём не толькі ў часе цяперашняй ваеннай агрэсіі, але і на Майдане Незалежнасці. Міхай Жизнеўскі, Эдуард Лобаў – усім вядомыя героі. Але арганізатары ўзяліся ўшанаваць і памяць тых, чые імёны застаюцца не на слыху. Я лічу, самае вялікае ўшанаванне зараз і ехаць у полк Каліноўскую, ехаць на Украіну, браць зброю і змагацца. І змагацца з расійскім мордарам. Трэба яго перамагчы, а тады будзем ушаноўваць. А тыя, якія загінулі, мы павінны іх памятаць і павінны за іх помсціць. Аб'яднанне супраць ворага і не барацьба аднаго з адным зрабіліся скразной тэмай варшаўскага маршу. Вораг для ўсяго цывілізаванага свету зараз гэта расійская імперыя.
Ну і тых некалькі краяў, на жаль, і наша краіна Беларусь апынулася у шэрагу тых, хто спрабуе падтрымаць. Ну, ясна, што не беларускі народ, а тыя, хто называюць сабе уладай беларускай і уцягваюць краіну ў вайну. Мы падтрымліваем украінскі народ. Мы за тое, каб выкарыстоўваць як мага больш інструментаў ціску на акупантаў, на рэжым Лукашэнкі, які з'яўляецца соўдзельнікам гэтай агрэсіі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Удзельнікамі акцыі зрабіліся каля 400 чалавек, пераважна беларусаў, што мусілі пакінуць радзіму з палітычных прычынаў. Падчас маршу мы запыталіся ў іх, як паўплывала вайна ва ўкраіне на іхнае жыццё. Она паўплывала на жыццё ўсяго свету. І тым чынам я не выключэнне з гэтага спісу. Конечно, паўплывала. У мяне ўжо сябры там, ёсць сябр загінулы, і здаецца, каб не вайна, жыццё трошкі наладзілася. Непасрэдна на маё больш стала трыггерам таго, каб я з'ехаў. Тое, што я ўжо жадаў зрабіць, але не мог неяк набрацца рашымасці. Спрабую падтрымліваць беларускі полк Каліноўскага, в першую чаргу грашыма. Пра тое, што цяпер беларусы вядуць барацьбу не толькі за незалежнасць Украіны, але і за сваё існаванне, за сваю ідэнтычнасць, нагадала прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Аліна Коўшык. Мы, беларусы, можам зрабіць шмат. Кожны нават у сваім дому мы можам захоўваць сваю Беларусь дзеля таго, каб захаваць нашу краіну, нашу незалежнасць. Калі мы будзем дбаць пра мову, калі мы будзем расціць дзяцей беларусамі, у нас будзе будучыня. Дзеля будучыні Беларусі ды ўмацавання разумення на міжнародным узроўні, што на тэрыторыі нашай краіны таксама адбываецца акупацыя, Зянон Пазняк агучыў рэзалюцыю. І ў першую чаргу трэба звярнуцца да міжнародных арганізацыяў, каб яны выканалі сваё права міжнароднае і запатрабавалі б вываду акупацыйных войск расійскіх з Беларусі. Беларусь акупаваная, уварваліся на нашу зямлю, выкарысталі этого здрадніка, кідаюць ракеты на Украіну з Беларусі. І Захад маўчыць. Аліна Скрыбунова, Белсат. Сумная навіна прыйшла з Грузіі. Ратавальнікі знайшлі беларускую Ірыну Слюсара, якая знікла 22 лютага ў горадзе Кабулеці. На жаль, яна не выжыла. У той дзень Ірына прагульвалася разам з сяброўкаю і сабакам па узбярэжжу. Хваля змыла сабаку ў мора, а дзяўчыны кінуліся яго ратаваць. Ірыну шукалі некалькі дзён, падрабязнасцяў ратавальнікі не паведамляюць. Ірына Слюсар нарадзілася ў Менску, скончыла Беларускую дзяржаўную акадэмію мастацтваў, займалася тэатральнай рэжысурай. У Грузіі была саўладальніцай тэатру лялек, лось і светлячок. Менская прокуратура знайшла на сайце онлайн-аукцыёна кнігі са спісу экстрэмісцкіх «Тень перамогі» і «Забытая Беларусь». Сілавікі запатрабавалі ва ўладальніка сайту выдаліць гэтыя кнігі з каталогу. Пакуль улады забараняюць чытаць кнігі, плануюць ледзь не выкінуць беларускую лацінку з назваў вуліц, мову прасоўваюць у Гугле і Ютюбе. Дамаўляцца пра гэта з прадстаўнікамі кампаніі ездзілі чальцы аб'яднанага пераходнага кабінета ў лютым. Якія праблемы паўстаюць у беларускамоўных карыстальнікаў, распавядзе Яна Шэк. Вітаю, YouTube-редакцыі. Давайте я вам покажу, з якімі праблемамі сутыкаемся, калі ставім беларускамоўную рекламу. YouTube – частка карпорацыі Google. Уласна сервіс Google Ads, які рэгулюе плынь рэкламы ў кампаніі, не падтрымоўвае беларускай мовы. Сэнс у тым, што як толькі ты падаешся на мадэрацыю з беларускамоўным відэа на Google Ads, то мадэратары не даюць магчымасці табе рэкламавацца, бо відэа на непатрымліваемай мове. І, уласна кажучы, з беларускай мовай шансу таго, што твоя рекламная кампанія пройдзе, амаль што няма.
Рэклама мусіць прайсці праверку на гвалт, парнаграфію. З нашаю мовою механізмы такой мадэрацыі не дзеяць. Для працы з краінамі СНД Гуглу лягчэй было браць расейскую. Каб вырашаць такія дадзеныя праблемы, ім трэба ствараць абмежаваныя аддзелы людзей, якія будуць займацца толькі гэтым. Google гэтым не зацікаўлена, таму што для Гугла першапачаткова гэта заробак. Тое, што Google дадасць падтрымку беларускай мовы, заробку Google не прынесе. Усё роўна эксперт раіць пісаць лісты ў Google і аўтарам, і карыстальнікам. Націск рабіць на тым, што аўдыторыі незразумелы кантэнт на расейскай. А пакуль жа спецыяліст прапаноўвае хітрык. Назву відэа лепш пісаць беларускую лацінкаю, так лягчэй трапіць у рэкамендацыі. Тая ж праблема датычыць і пашукавіка. Напрыклад, я хачу павучаць псіхалогію на сваёй мове. І вось што мне прапаноўвае Google. Псіхалогія людыны, стосунків і асобістості. Часта Google блытае беларускую мову менавіта з украінскай, а таксама з расейскай. Але такой праблемы няма ў пашукавіку Майкрасофту. Зараз, напрыклад, ChatGPT добавілі ў пашукавік Bing, і калі мы карысталіся раннім тэставаннем, мы заўважылі, што ChatGPT у 4-й версіі рэзка стала разумець беларускую мову. І на дадзены момант Bing гэта адзіны пашукавік, які добра разумее беларускую мову, добра выдае результаты на беларускай мове, і толькі з-за таго, што яны дадалі новую нейронку. Google жа ў адказ на гэты крок Майкрасофту дадасць нейронную мадэль Лямда. Эксперт лічыць, што гэта дапаможа пашукавіку лепш разумець нашу мову. Пра ўзаемадзеянне з беларускай мовай ездзілі дамаўляцца і прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету. У размове з прадстаўнікамі кампаніі Google прасілі дазволіць рэкламу кантэнту на нашай роднай мове. Частку сустрэчы мы проста спрабавалі зразумець тэхнічна, у чым палягае праблема, таму што для того, каб яе развязаць, трэба задзейнічаць некалькі дэпартаментаў. Мне падаецца, што паразуменне праблемы з нашага боку і з кіраўніцтва Гугла і Ютуба адбылося. Мы дамовіліся далей распрацаваць дэталі. Праблема падтрымання беларускай мовы Гуглам вядзе да таго, што аўтары ахвотней будуць абіраць расейскую мову для свайго кантэнту. Яны сутыкаюцца з праблемай непаддзержваемага языка, і яны нічога не могуць зрабіць. Асабліва гэта важна, калі зараз шмат экстрэмісцкіх матэрыялаў на беларускай мове, каналаў, прызнаных экстрэмісцкімі, і многія людзі адпісваюцца. Але не без добрых навінаў. Кампанія NVIDIA натрэнавала мадэль распазнання беларускай мовы, якая можа перавесці голас у тэкст і наадварот. Праграму можна спампаваць і ўбудаваць у прыладу. А спраўдзіць, як гэта працуе, на Donor BY. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Яна Шэк, Белсад. На гэтым ставім кропку ў аб'ектыве. А вось тэму імавернай атакі на расійскі вайсковы самалёт на аэрадроме Мачулішча пад Менскам абмяркуем цягам гадзіны ў студыі Белсад, так што застаньцеся з намі.
Ні дня без затрыманняў і здзекаў з боку так званых сілавікоў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе прынамсі пра затрыманне аднаго чалавека ў Мачулішчах. Гэта Крысціна Максіменка. Таксама напярэдадні затрыманні адбыліся ў Фаніполі. Усё пасля імавернага падрыву расійскага самалёту ў Мачулішчах. Студыя «Белсат» у эфіры. З вамі Віталь Бабін. У сённяшнім эфіры пагаворым падрабязней пра інцыдэнт у Мачулішчах і наступствах, якія ён будзе мець. Ставьте уподобание, ну а мы починаем. И сегодня у эфира российский выведный самолет А-50 на аэродроме Мачулішча, імаверна, знішчаны. Адказнасць за дыверсію взяла на себе инициатива «Байпол». Лукашенко правёў нараду з сілавікамі ў вузкім коле, ды ускосна ўзгадаў пра сродкі барацьбы з беспілотнікамі. А што чакае расійскі самалёт, які меркавана трапіў пад удар дронаў беларускіх партызанаў? Нужно 40 килограмм взрывчатки. Там достаточно 5-6 попасть в самолет, который, в принципе, можно топором ударить по борту и вывести его из строя. Вы понимаете? Поэтому куда он там попал? В баке, в крылья, в кабину, в эту фуражку, в антенну, в стабилизатор. Это разрушение, а самолет это такое устройство, которое там переплетается все. Оно там горело, очевидно. Короче, это очень надолго, я не знаю, будет ли они. Ну, конечно, будут восстанавливать. Я не знаю разрушения. Потому что разрушения могут быть такие, как вот Мрию нашу тут расколбасили. Руслан там стоит на НТК Антонова. Его можно восстановить. То есть это от желания зависит, от денег, ну и от целесообразности его восстанавливать. На беларускіх дарогах узмацнілі кантроль аўтамабіляў меркавана пасля інцыдэнту з расійскім самалётам у Мачулішчах. Яшчэ да учора у розных раёнах стаялі пасты ДАІ, спынялі і правяралі аўты. Працягнулася гэта і сёння, паведаміў тэлеграм-канал «Матолька памагі». Паводле тэлеграм-каналу такія пасты заўважылі непадалёк Мачулішча ў Ганцавічах, Барысаўскім раёне. Актыўнасць супрацоўнікаў ДАІ заўважылі таксама ў Пінскім раёне. Уздоўж трасы, якая вядзе да пункту пропуску Невель на мяжы з Украінаю. Паведамлялася, што даглядалі аўты не толькі прадстаўнікі МУС, але і вайскоўцы. Патрулі ДАІ вайскоўцаў з аўтаматамі бачылі і ў Столінскім раёне, таксама каля украінскай мяжы, паведаміў тэлеграм-канал «Беларусь замкадам». Ад нашых гледачоў мы атрымалі інфармацыю пра падобнае правяранне ў Чавусах, узмоцнены кантроль і на мяжы. Паводле радыё «Свабода», памежнікі пільна правяралі грамадзянаў, якія ехалі ў Літву, а таксама на пераходзе Варшаўскі мост. Беларускія партызаны пры дапамозе дронаў імаверна падарвалі самалёт далёкага радыёлакацыйнага выяўлення і навядзення 50 паветрана-касмічных сілаў Расіі і выехалі за межы Беларусі. Пра гэта 26 лютага паведаміў кіраўнік ініцыятывы былых сілавікоў Беларусі «Байпол» Александр Азараў. Храналогія падзеяў на аэрадроме ў Мачулішчах вашай увазе. 26 лютага о 14:36 тэлеграм-канал «Беларусь замкадам» паведамляе, што непадалёк вайсковага аэрадрому ў Мачулішчах назіраецца павышаная актыўнасць сілавых органаў. Спасылаючыся на мясцовыя чаты мястэчка, у тэлеграм-канале пішуць, што жыхары раніцай чулі выбух. Праз 5 хвілінаў тэлеграм-канал «Матолька памагі» публікуе такую ж інфармацыю, спасылаючыся на мясцовых жыхароў. З'яўляецца інфармацыя, што супрацоўнікі ДАІ у наваколлі Мачулішчаў спыняюць усе аўты і правяраюць багажнікі і дакументы кіроўцаў. Матолька памагі таксама піша пра выбухі, але падкрэслівае, што на той момант інфармацыя не пацверджаная. А 16:05 таго ж дня ініцыятыва былых сілавікоў Беларусі «Байпол», спасылаючыся на інфармацыю, атрыманую ад удзельнікаў плану «Перамога», паведамляе, што на вайсковым аэрадроме адбыліся 2 выбухі, у выніку якіх пашкоджаныя расійскі вайскова-транспартавы самалёт і снегаўборачная тэхніка. А 18:53 Матолька памагі піша, што ў чаце Мачулішчаў выдалілі ўсе паведамленні жыхароў аб выбухах, правяранні ДАІ і ўнутранай
унутраных войсках на вуліцах гораду. Паведамляюць, што па кватэрах жыхароў мястэчка пачаў хадзіць АМАП. А 19:32 тэлеграм-канал «Беларускі гаюн» паведамляе, што паводле папярэдніх звестак мішэнню ранішняй атакі быў самалёт далёкага радыёлакацыйнага выяўлення і навядзення А-50 паветрана-касмічных сілаў Расіі. Роўна а 8 вечара Байпол робіць заяву. У Мачулішах падарваны самалёт ДРЛВ А-50. У выніку двух выбухаў пацярпелі яго пярэдняя і цэнтральная часткі. Пашкоджанні атрымалі авіёніка і радыёлакацыйная антэна. Таксама паведамляецца, што характар пашкоджанняў сур'ёзны і самалёт дакладна ўжо нікуды не паляціць. А 20:58 кіраўнік Байпол Александр Азараў у інтэрв'ю выданню «Наша Ніва» паведамляе, што дыверсію ў Мачулішах зрабілі беларусы. З 2 хвіліны да 10 вечара сайт Белсату публікуе вытрымкі інтэрв'ю з Александрам Азаравым нашаму тэлеканалу. Кіраўнік Байпол удакладняе, што самалёт А-50 быў атакаваны беларускімі партызанамі з паветра пры дапамозе дронаў. Паводле Азарова, выканальнікі на той момант ужо пакінулі тэрыторыю Беларусі. 27 лютага сталася вядома, што Александр Лукашенко склікаў нараду сілавікоў у вузкім складзе. На яе запрошаныя дзяржсакратар Савету бяспекі Беларусі, міністр унутраных справаў і міністр абароны, кіраўнікі КДБ і памежнага камітэту. Тэма нарады не паведамляецца. У сваю чаргу прэс-сакратар расійскага дыктатара Уладзіміра Пуціна Дмітрый Пяскоў адмовіўся каментаваць інтэндэнт з імаверным падрывам самалёта А-50 у Мачулішчах. Афіцыйны Менск увогуле ніякіх заяваў аб сітуацыі ў Мачулішчах не рабіў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Тым часам так званыя беларускія сілавікі шукаюць мужчыну, які, цытата, здзейсніў асабліва цяжкае злачынства ў гарадскім пасёлку Мачулішчы. Адпаведныя арыенціроўкі разасланыя ва ўсе раённыя аддзелы міліцыі ды нават Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, паведаміў тэлеграм-канал «Нехта» са спасылкаю на свае крыніцы ў Беларусі. Аднак тэлеграм-канал «Матолька памагі» піша пра тое, што гэта можа быць укід. Папера мае некалькі версіяў і адразу акцэнтуе ўвагу на ўкраінскім следзе, ды адводзіць увагу ад беларускіх партызанаў. У вышук нібы абвясцілі 29-гадовага нарадзінца Крыму Мікалая Швеца. Ці звязана гэта з імавернымі выбухамі на лётнішчы ў Мачулішчах напярэдадні, пакуль невядома. Прадстаўнікі рэжыму да гэтага часу інцыдэнту не каментавалі, а кіраўнік Байпол Александр Азараў паведаміў, што гэты чалавек ім не знаёмы. Тым часам кошт самалёта, які быў імаверна падарваны беларускімі партызанамі ў Мачулішчах, складае ад 330 мільёнаў долараў. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Беларускі гаюн». Таксама, паводле іх маніторынгавай групы, вядомы і рэгістрацыйны нумар пашкоджанага самалёта РФ-50608. Вядома, што першы раз гэты борт прылятаў у Беларусь для выканання баявых заданняў 24 лютага 2022 года. Апошні раз гэты самалёт перадыслакаваўся ў нашу краіну сёлета 3 студзеня. У Беларусі ён прабыў 55 дзён і паспеў зрабіць 12 вылетаў. На ўзбраенні ў Расіі ўсяго 9 такіх самалётаў, а 50 выкарыстоўваюць для далёкай выведкі і ўказання наземных цэляў для знішчальнікаў. Адзін такі самалёт абслугоўвае персанал з 19 чалавек. У распараджэнні радыё «Свабода» ёсць апошнія спадарожнікавыя здымкі за 19 лютага з А-50, які, магчыма, і быў учора ўзарваны. Пра акалічнасці таго, як рыхтавалася гэтая акцыя, таксама пра магчымую рэакцыю ўладаў Беларусі на дыверсію мы паразмаўлялі перад нашым эфірам з кіраўніком ініцыятывы «Байпол», прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінету Александрам Азаравым. Улады Беларусі пакуль не пацвердзілі атаку на аэрадром Мачулішчы. Ці вы пацвярджаеце, што уласна да гэтай дыверсіі датычныя удзельнікі плану перамог? Конечно, мы все подтверждаем. Колькі па часе, у якіх умовах уласна рыхтавалася гэтая акцыя? Літаральна яно рыхтавалася можа 4 месяцы, а можа і болей. Бо вы памятаеце, мы праводзілі акцыі на чыгунцы, спынілі іх у канцы, там, можа, у канцы весны прошлого года. І з тых часоў мы сталі рыхтаваць іншыя акцыі.
не на чыгунцы, выбирали розныя аб'екты, і вось цяпер мы дайшлі до таго, што акцыя была выканана. Это вельмі цяжка і вельмі доўгі працэс знайсці людзей, падрыхтаваць іх, значит, правесці выведку, значит, снабдзіць іх чым патрэбна, вывесці іх за мяжу і так далей. Ці аэрадром у Мачулішах — гэта адзін варыянт, які вы разглядалі? Так, варыянтаў шмат, на самой справе шмат, дзе можна прымяніць навыкі удзельнікаў плана перамога. Ну, цяпер у нас атрымалася у Мачулішчах. Якія, ўласна, яшчэ аб'екты ў Мачулішчах маглі б патрапіць пад гэтую атаку, і чаму менавіта гэты самалёт вы разглядалі як аснову? Гэты самалёт самы важны самалёт, які знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі. Ён у адзінкавым экземпляры, і ён займаецца выведкай на тэрыторыі Украіны і перадачай інфармацыі аб вайсковых і іных аб'ектах, якія затым ужо трапляюць пад прыцэл ракетных удараў з тэрыторыі Расіі. Вось гэты самалёт падымаецца у паветра і, значыць, ідзе праз тэрыторыю Беларусі, недалёка ад мяжы з Украінай, скануе тэрыторыю Украіны, разам падымаюцца іншыя там знішчальнікі з кінжаламі расійскія, і яны атрымліваюць інфармацыю і цэлі і выпускаюць свае ракеты па Украіне. Ось такі самалёт, ён вельмі важны для расійскай арміі. Іх можа там каля 9 ці 4, некаторыя пішуць, інфармацыі няма дакладнай. Ось ён вельмі каштоўны. Это тое самае, што флагманскі крэйсер на флоце, напрыклад. Уласна, што датычыць ідэі, яна сыходзіла ад удзельнікаў плана перамога ці ад ініцыятывы Байпол? Ну, мы не будем раскрываць, ад каго сыходзіла ідэя. Мы працуем разам. Ідэя ёсць і ў нас, і ідэя ёсць і у чальцоў плана перамога, але мы глядзім яшчэ па магчымасцях, што можна зрабіць, і ўжо разам выбіраем аб'ект. Колькі удзельнікаў, уласна, было задзейнічана у гэтай версіі? Некалькі чалавек было задзейнічана, і яшчэ хочу сказаць, што былі прыменены дроны камікадзе, якія самастойна нашы ўмельцы зрабілі в Беларусі, і ось так прымянілі. Вельмі дзіўна, што гэтыя дроны патрапілі ў самалёт, бо, ну, прынамсі, аэрадром Мачулішы разглядаецца абарона супраць такіх дронаў. Як удалося ўсё-таки патрапіць? Ну, аказалось, што не ўсё так добра ў іх абароне, як яны кажуць. Ці вы задзейнічалі для гэтай аперацыі кагосьці ўнутры сістэмы? Мы задзейнічалі удзельнікаў плана перамога, а якіх канкрэтна я называць не буду. Гэта небяспека саміх удзельнікаў. Тым не менш, вы кажаце пра тое, што удзельнікі гэтай дыверсіі ўжо пакінулі Беларусь, а як, уласна, ім удалося выехаць з тэрыторыі Беларусі, таму што паведамляецца, што на пропускных пунктах вельмі пільны дагляд, зараз там вялікая колькасць сілавікоў. Гэта адбылося вельмі хутка, мы распрацавалі загадзя план эвакуацыі. Але падрабязнасці мы называць не будзем, мэтах бяспекі. Ці вы ўжо паспелі з імі паразмаўляць з удзельнікамі гэтай дыверсіі, вось ужо пасля таго, як яны выехалі з тэрыторыі Беларусі? Ну, я асабіста яшчэ не размаўляў. А хтосьці размаўляў, напэўна, з каманды Байпол? Конечно. Што яны распавялі? Ўсё добра. Вы сказалі, што гэтыя дроны самыя былі сканструяваныя як бы удзельнікамі плана перамога. Магчыма, пра гэта крышку дэталёва маглі б распавесці? Все гэтыя дэталі, яны могуць прывесці да таго, што людзей могуць вылечыць. І таму, чым меней мы кажам, тым лепей. Ці вам таксама зараз вядома нейкая рэакцыя у лукашэнкаўскіх структурах вось на гэтую дыверсію, потому што з таго, што мы бачым цяпер, пакуль ніхто не каментуе з беларускіх уладаў, уласна, вось на гэтую акцыю? Мы ведаем дакладна, што ўжо 2 дні праводзяцца нарады ў спецслужбах Беларусі. Лукашенко сам ужо правёў нараду, і калі паглядзець на яго выступы, то ён вельмі незадаволены, ну, мягка кажучы. Відаць, што ён нервуецца і просто, ну, па-расійску кажучы, у ярасці.
Што будзе ўласна з тымі людзьмі, якіх могуць абвінаваціць у гэтай дыверсіі, таму што ўжо вядома прынамсі пра адное затрыманне, пра обшукі. Думаю, што знайсці нікога не ўдасца. Конечно, яны могуць знайсці падстаўных людзей і прымусіць іх прызнацца ў чымсьці, як раней яны затрымалі людзей, яны казалі, што запісалі план перамоги ці яшчэ некуды. Але людзі гэтай небяспецы знаходзяцца, нічого ім не пагражае. Вядома, што сілавікі пачалі адсочваць каментары ў сацыяльных сетках, у інтэрнэце з гэтай нагоды. Як бы вы гэта пракаментавалі, ці будуць з гэтай нагоды таксама нейкія затрыманні? Мы заклікалі яшчэ учора беларусаў, выклалі пост спецыяльны на гэты тэмат, што не трэба нічого каментаваць і глядзіце, трымайце сябе ў руках, бо сілавікі якраз будуць гэтым выкарыстаюць, каб затрымаць, знайсці беларусаў новых і пакараць іх. Таксама вось у інтэрв'ю радыё «Свабода» вы сказалі, што лукашэнкаўцам варта чакаць працягу. Што маеце на ўвазе? Я маю на ўвазе, што беларусы будуць змагацца, пакуль расійскія войскі не пакінуць тэрыторыю Беларусі і пакуль рэжым Лукашэнкі не сыдзе з Беларусі. Мы лічым, што Беларусь пад акупацыяй, мы павінны яе вызваліць, паглядзець на нашых дзядоў-прадзедаў, якія змагаліся з акупантамі. Таму нашы беларускія партызаны працягваюць гэту справу і працягваюць змагацца. Ну і ўласна пытанне да вас як да чальца аб'яднанага пераходнага кабінету, якія палітычныя наступствы можа мець гэтая дыверсія на аэрадром у Мачулішчы? Гэта пытанне яшчэ ў кабінеце не абмяркоўвалася, но і яно была, гэта акцыя праведзена не кабінетам, і яна хутчэй была праведзена арганізацыяй байкоў, а не кабінетам. Таму цяжка сказаць палітычныя наступствы з чаго боку, з боку Лукашэнкі. Я маю на ўвазе у першую чаргу у адносінах паміж Крамлём, уласна вайсковым кіраўніцтвам Расіі і Александром Лукашенко. Ну тут відавочна, што Лукашенко выклікаюць на ковер у Москву, ці можа будзе званок, які ён будзе адказваць, чаму ён не убярог такі каштоўны самалёт на тэрыторыі Беларусі. Ён адказвае за ўсё, што адбываецца на тэрыторыі Беларусі, і ён адказвае перад Пуцінам у першую чаргу за ўсю расійскую інфраструктуру. А самалёт іх такіх няшмат, і таму будзе адказ, я думаю, што значны. Пашкоджаны ў Мачулішчах самалёт з'яўляецца важным звяном у вайне Расіі супраць Украіны. З яго дапамогай магло адбывацца кіраванне носьбітамі крылатых ракетаў «Кінжал», супрацьпаставіць якім украінская супрацьпаветраная абарона пакуль нічога не магла. Самалёт далёкага радыёлакацыйнага выяўлення і кіравання А-50У самы дарагі ды тэхнічна складаны самалёт з тых, што ёсць на ўзбраенні вайскова-касмічных сілаў Расіі. Ён больш чым у 2 разы даражэйшы за гонар расійскай авіяцыі стратэгічны бамбардавальнік Ту-160. Кошт мадэрнізаванага А-50 можа сягаць $500 мільярды, што параўнальна з дастаткова вялікім вайскова-марскім караблём. Такі самалёт можна умоўна назваць флагманам вайскова-паветранага флоту РФ, на ўзбраенні якога стаіць 6 машынаў такой мадыфікацыі А-50У і яшчэ 3 немадэрнізаваныя. Выкарыстоўваюцца А-50 для выяўлення і суправаджэння паветраных і надводных цэляў, кіравання знішчальнікаў і ударнай авіяцыі пры іх навядзенні на канкрэтныя цэлі, а таксама служыць паветраным камандавым пунктам. А-50 створаны на базе вайскова-транспартавага самалёта Іл-76. Асноўнае абсталяванне самалёта, якое робіць яго унікальным, радыётэхнічны комплекс «Чмель», грыбападобны абцякальнік антэны радыёлакацыйнай станцыі круговога агляду дыяметрам 10 метраў 500 і вышынёю 2 метры. Ён здольны выяўляць бамбардавальнікі на адлегласці 650 кіламетраў, знішчальнікі 300 кіламетраў, крылатыя ракеты 215 кіламетраў. Самалёт вышынёй амаль 15 і даўжынёй каля 50 метраў валодае крэйсерскаю хуткасцю 800 км за гадзіну і можа ляцець на вышыні да 12 км. Максімальная працягласць палёту без дазапраўкі можа складаць больш за 9 гадзінаў, а практычная далечыня палёту можа сягаць 7500 км, што роўныя адлегласці ад Масквы да порту і назад. Паводле інфармацыі беларускага гаюна, такі самалёт прыляцеў у Беларусь 3 студзеня і заставаўся на нашай тэрыторыі 54 дні. За гэты час ён здзейсніў 12 вылетаў.
Александр Коваленко, военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў» з намі на сувязі. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый вечар. Доброго вечора. Калі дапусціць, што гэты самалёт сапраўды знішчаны, наколькі вялікая страта гэта для Расіі, на ваш погляд, ва ўмовах вайны тым больш? Ну, це серйозна втрата, тому що А-50 – це насправді унікальний для Росії літак. Саме чому? Тому що, ну, по-перше, унікальний, тому що їх всього було 9 на озброєнні російських повітряно-космічних сил. Якщо дійсно було знищено цей, то фактично можемо казати, що їх 8. Крім цього, серед цих літаків не всі боєздатні, деякі потребують ремонту, отже, кількість, можемо казати про те, що боєздатних ще менше. Його вартість – це більше, ніж 300 мільйонів доларів. І все залежить від рівня модернізації цього літака, вона може бути і більше навіть 400 мільйонів. Отже, це досить дорогий літак, насправді, в загальному авіаційному флоті Російської Федерації. Але найголовніше те, що цей літак на сьогодні, вони не можуть дуже швидко компенсувати цю втрату, ну, тобто побудувати новий. А він, між тим, здійснює дуже важливу роль взагалі в повітряному просторі. Він проводить розвідувальну діяльність, він визначає об'єкти доповнено як для знищення російської авіації, так він і виявляє загрозливі об'єкти для самої російської авіації. Тобто, коли підіймається у повітря, наприклад, Міг-31К, носій гіперзвукових ракет Х-47М2 «Кинжал», то А-50 його супроводжує також і для того, щоб забезпечувати його інформацію щодо літаків, які є у повітряному просторі України, тобто таких винищувачів, як Міг-29 або Су-27, які також можуть використати ракети класу повітря-повітря для знищення Міг-31. На ваш погляд, расійцы паспрабуюць яго адрамантаваць? Ці ўвогуле можна яго адрамантаваць вось у такой сітуацыі, ці прыцягнуць новы самалёт у Беларусі? Ну, по-перше, його треба евакуювати з Білорусі для того, щоб почати ці ремонтувальні роботи. Не зовсім зрозуміло, чи він здатен взагалі зараз підійматися у повітрі. Якщо так, то проблема саме з авіонікою та обладнанням, яке саме дозволяє йому здійснювати цю радіолокаційну розвідку. Але це обладнання, воно не з простих. Це не просто взяти і замінити там двигун, наприклад. Ні, це досить серйозна втрата. Особливо, якщо ми беремо до уваги той факт, що в Росії за останні роки деградувала технічна та технологічна складова по виробництву саме ось такого обладнання без використання, ну, наприклад, іноземних комплектуючих, які взагалі-то зараз під час санкцій вони не мають. Тому, на мій погляд, ремонт якийсь частково можливо зробити, але повноцінно, щоб цей літак виконував свої функції, ну, найближчим часом 100% цього не буде. Украінскі лётчык-выпрабавальнік Александр Нельхадзет паведаміў у каментары Белсату, дарэчы, што каб яго знішчыць, там не трэба шмат выбухоўкі, можна там 5-6 кілаграмаў усяго, нават можна сякерай проста ударыць па рухавіку, ён будзе ўжо не здальны ляцець. То атрымоўваецца, што гэты самалёт А-50, он такі вельмі ўразлівы, то бок яго вельмі лёгка пашкодзіць. Ну, фактично, будь-який літак, будь-яка авіаційна одиниця, якщо є пошкодження планеру, то структури планеру, то це вже небезпека під час польоту, тому що це може спричинити розгерметизацію та інші наслідки від таких пошкоджень. Отже, так, дійсно, є такі моменти, що це досить вразливий літак, і не треба якоїсь великої кількості вибухівки, щоб його знищити. Навіть, скажімо так, інцидент, який відбувався нещодавно на аеродромі в Енгельсі в Росії, там така ж сама ситуація. Пошкодження отримали Ту-95М та Ту-22М3. І цих пошкоджень було достатньо, щоб ці літаки більш ніколи не змогли літати. Тобто навіть ремонт їм може не допомогти.
Так, невелика кількість вибухівки достатньо для цього. Спадар Александр, калі вернемся ў Мачулішчы, вось ініцыятыва былых сілавікоў беларускіх байпол сцвярджае, што гэты самалёт быў пашкоджаны дронамі. На гэтым аэрадроме, верагодна, мусяць быць усталяваныя такія комплексы супрацьдзеяння дронамі «Навальніца Z1». Калі яны там усталяваныя, канешне. Калі усталяваныя, то чаму, на ваш погляд, не спрацавалі? Чаму гэтым дронам усё ж такі удалося вось патрапіць у мэту? Ну, мабуть, або ці комплекси недопрацьовані, не допрацювали, або, мабуть, їх характеристики не відповідають тим, що є у відкритих джерелах. Але загально, якщо ми кажемо про аеродром, то це ще і комплекси протиповітряної оборони, до того ж ешелонованої ППО. Отже, там повинні були бути ще комплекси малого радіусу дії, ешелону саме цього. Ну, це такі, як ЗРГК «Панцер С-1», наприклад, чи щось інше. Отже, те, що дрон зміг обійти усі ці комплекси протиповітряної оборони, ну це досить цікаве питання щодо їх ефективності взагалі. І тут я повертаюсь до саме теми Енгельсу. Я не даремно її згадав, бо Енгельс знаходиться від кордону з Україною за 800 кілометрів, але російська протиповітряна оборона, російські офіційні особи звинуватили Україну у цьому. Але якщо у цьому звинувачують Україну у подіях в Енгельсу, то що зробила Україна, український дрон, що він робив оці 800 кілометрів в повітряному просторі Росії? Що робила при цьому протиповітряна оборона Росії? А протиповітряні комплекси, також і антидронові, вони дуже схожі між собою, майже однакові з тими, що є у Білорусі. Ну, фактично, не однотипні. Тому я не виключаю, що протиповітряна оборона в Мачулищах, вона не спрацювала так, як цього бажали би її користувачі. Скажите, калі ласка, вось яшчэ гаворка могла ісці пра тое, што выкарыстоўваюцца таксама ў Беларусі комплексы «Навальніца-6», іх всяго 2 на ўзбраенні беларускай арміі, што адзін з такіх комплексаў, верагодна, можа быць усталяваны на іншых будынках. Меркавана, што таксама супрацьпаветраная абарона працуе на будынку адміністрацыі прэзідэнта Беларусі, то бок на адміністрацыі лукашэнкаўскай. Ці гэта таксама не, скажем так, прычына, каб задумацца сённяшняму кіраўніцтву Беларусі пра тое, што гэтыя дроны могуць патрапіць у тым ліку вось на такія адміністрацыйныя будынкі? Ну так, і також ефективно відпрацювати при цьому. Ну, знову ж таки, протиповітряна оборона, як ми можемо бачити, вона не ідеально працює. Навіть в Москві зараз на будинках, адміністративних будівлях розміщують на дахах ЗРГК «Панцер С-1». Усі ці бачили фото. Чи це якось врятує? Та ні, тому що ці комплекси, вони мають велику кількість дефектів. А ця дефективність, вона йде від самого початку того, що технічна та технологічна складова будь-якого елементу, який намагається бути сучасним в військово-промисловому комплексі електронного типу, який використовується проти дронів, проти ракет і так далі, воно не відповідає сучасним характеристикам, тому що сучасні дрони, вони вже випереджають, або сучасні ракети, саме сучасні, вони випереджають ті технології, які використовуються у російському військово-промисловому комплексі або у білоруському. Ну, фактично, вони дотичні. Сёння таксама вось мы чулі рэакцыю з боку Кіеву вось на гэтую дыверсію, і спікер паветраных сілаў Украіны Юрый Ігнат сказаў, што гэта вельмі добрая навіна, што беларускія партызаны, калі яны знішчылі гэты самалёт, зрабілі такую справу. Як вы ацэньваеце вось ввогуле гэтую магчымую дыверсію, бо беларускія ўлады, беларускія афіцыйныя ўлады пакуль яе ніякім чынам не каментуюць, у Крамлі таксама гэта таксама не пацвярджаюць? Ну, я не можу не спростувати, не підтвердити те, що до цього мають якийсь стосунок білоруські партизани, тому що я не володію такою інформацією, але якщо це дійсно правда, ну це досить така, ну скажімо так, добра ознака.
А те, що намагаються ігнорувати цю тему, ну я нагадаю, коли ракетний крейсер Москва було знищено у Чорному морі, вони також деякий час росіяни, наприклад, намагалися абстрагуватися від цієї теми, нібито нічого не сталося. А саме А-50 ми можемо, ну, в якомусь сенсі навіть порівняти з ракетним крейсером Москва. Бо, знову ж таки, цих літаків всього 9 було на озброєнні російського авіаційного компоненти, а ракетних крейсерів Москва, проект «Орлан», такі кораблі, їх було всього 3, ну зараз 2. Отже, воно якось між собою схоже, тому я не здивований тим, що офіційно Мінськ або Москва, вони не приділяють цій темі якоїсь уваги. Дякую вялікі за гэтую размову. Александр Коваленко, военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў», быў з намі на відэасувязі. Дарэчы, сваёй думкай наконт будучыні меркавана пашкоджанага ў мачулішчах расійскага самалёта падзяліўся украінскі лётчык-выпрабавальнік Александр Лихадет у каментары Белсату. Давайте послухаем урывок. Этих машин немного. Их делают в Таганроге, переделывают. Вот, их около десятка, по-моему, 9 или 10 штук стояли в Иваново. Это центр переучивания транспорта авиации России. Ну и так они, каждый самолет, экипаж действует самостоятельно. Их могут перебросить, вот как в Беларуси, 1-2 машины, и они там автономно работают. Все это дело у них движется. И, в общем-то, серьезный самолет. И то, что они его сейчас, ваши партизаны там или, я не знаю, чьи, его повредили, ну и судя из СМИ, в общем-то, это серьезное повреждение, потому что если там, я не знаю, сколько килограмм взрывчатки она попала в кабину, то там ее надо просто отрезать, эту кабину, и делать. Ну, никто этим заниматься не будет, потому что россияне, у них еще 8 осталось. Вот. Как они будут дальше с ними? Ну, они будут работать, потому что без этого вот эти все налеты, там, все эти планы использования военно-воздушных сил, они, ну, без А-50, без глаз, скажем так, они малоэффективны. Ну вот, я поздравляю белорусов с такой победой на земле. Молодцы. Молодцы. Вот там беспилотниками или там сами залезли в банке консервной туда с питанием пронесли эту взрывчатку. Разницы нет. Главное, что машине конец. Ад моманту здарэння на аэрадроме ў Мачулішчах у нядзелю раніцай у сацыяльных сетках пачалася гарачая дыскусія і на агляд вашай увазе. Кіраўнік аб'яднання «Байпол» Александр Азараў паведаміў, што самалёт быў атакаваны з паветра з дапамогай дронаў, а дыверсію ўчынілі беларускія партызаны, удзельнікі плану «Перамога», якія былі паспяхова эвакуяваныя з тэрыторыі Беларусі. Азараў паведаміў, што аперацыю рыхтавалі некалькі месяцаў. Паведамленне пра імаверны ўдзел у пашкоджанні самалёту беларускіх партызанаў выклікала хвалю пазітыўных каментароў у сацыяльных сетках сярод украінскіх карыстальнікаў. Хачу падзякаваць сапраўдным сябрам-беларусам, якія не здаліся, якія змагаюцца. Змагайцеся, пераможам. Слава Украіне, жыве Беларусь. Гаворыцца ў адным з такіх паведамленняў. Расійскі бок у асобе прэсавага сакратара прэзідэнта Дзмітрыя Пяскова не стаў каментаваць паведамленняў аб пашкоджанні расійскага самалёта. Не, нам няма чаго тут казаць. Гэта ўсё ж інфармацыя, якая была апублікаваная. У ёй ішла гаворка пра Беларусь, і Беларусь зняпраўдзіла. Але афіцыйныя асобы ў Беларусі ніяк не каментавалі інцыдэнту ў Мачулішчах, не зняпраўджвалі яго, але і не пацвердзілі. Не абышла тэма пашкоджанага самалёта і ўвагі папулярнага твітер-акаунту «Джипсінкоў», які прысвяціў вясёлы мем гэтаму здарэнню. Хочам папярэдзіць нашых гледачоў, што гэтак званыя сілавікі пачалі адсочваць публікацыі ды каментары ў сацыяльных сетках пра здарэнне ў Мачулішчах. Заклікаем вас быць асцярожнымі і не ставіць сябе ў сітуацыю небяспекі. Сергей Бульба, заснавальнік Белага легіёну, з намі на сувязі. Спадар Сергей, вітаю, добрый вечар. Добрый вечер. В своей сторонце у Facebook вы писали, что калі дзяржава не здольная пакараць, ну то бок маецца на ўвазе тых, хто можа датычны да такой дыверсіі і не здольная перадухіліць, то яна і не здольная абараніць. То бок гэтая дыверсія ў першую чаргу паказвае некампетэнцыю беларускай супрацьпаветранай абароны. Ну,
супрацьпаветранай абароны. Тут трэба глядзець на ўсю эту дзяржаву на сённяшнюю. Разумееце, дзяржава манапалізавала ў прынцыпе права на гвалт менавіта ў сваіх руках. Ну і зараз, калі асабліва падобныя выпадкі будуць паўтарацца, то это будзе сведчыць пра тое, што іхняя хунта сённяшняя, якая ў Беларусі, што яна пачне сыпацца, яна пачне хістацца сярэдзін. Таму што мы ж з вами памятаем 20-й год, што ў 20-м годзе это фактычна не Лукашенко адзін перамог. Ён перамог такім чынам, што военная хунта, по сутнасці, здрадзіла прысягі свайму народу і перайшла на ягоны бок, на ягоны незаконны бок. То бок фактычна мы можам гаварыць пра тое, што мы маем ва ўладзе на сённяшні дзень ОПГ з прыкметамі военнай хунты, так. Таму для іх это вельмі небяспечна. Для іх трэба абавязкова зараз каго-небудзь знайсці, каго-небудзь пакараць для таго, каб, ну, прынамсі, каб усе бачылі, што быццам бы сістэма моцная. А каго, спадар Сергей, на ваш погляд, будуць караць, каго знойдуць крайнімі? Ці гэта будуць простыя беларусы, меркаваныя партызаны, іхныя сваякі, альбо, можа быць, нехта з сістэмы, хто не дагледзеў гэтага ўсяго? Альбо разглядаць нейкі украінскі след будуць? Ну, глядзіце, пакуль што арыштавана ў Мачулішчах двое чалавек арыштаваныя. Папярэднія, як бы так, яны не ведалі адзін аднога, дзяўчына і хлопец. По-другое, прайшлі допыты, то самае, у Беларусі ўсе ж гэтыя дроны больш-менш вялікія, яны зарэгістраваныя. Таму учора пачалі як бы хлопцаў цягаць, на каго зарэгістраваныя гэтыя дроны. Некаторых выклікалі самі іх у міліцыю, а да некаторых і самі прыехалі, разумееце? І сёння, як кажуць, это самае, па сённяшняй інфармацыі, што ў Фаніполі багата арыштаў. Так, яшчэ напярэдадні пачалі арыштоўваць. Так. Спадар Сергей, тут цікавая інфармацыя наконт арыентыроўкі чалавека, які мог здзейсніць асабліва цяжкае злачынства ў гарадскім пасёлку Мачулішчы. Так падаюць розныя інфармацыйныя сайты. І што цікава, што гэта ураджэнец Крыма, як падкрэсліваюць сілавыя ведомствы, швец Мікалай Уладзімірович, 1993 года нараджэння. Пры гэтым, што уласна кіраўнік байполу Александр Азараў ужо сказаў, што гэты чалавек не мае ніякага дачынення да плану перамога і што гэты чалавек ім невядомы. Тут яшчэ што цікава, таму што ў гэтых арыенціроўках зусім розныя дадзеныя. У адным выпадку гэта розныя нумары машынаў, у іншым выпадку іншы колер гэтага аўтамабіля, на якім перамяшчаўся гэты ураджэнец Крыма. Але самае галоўнае, што тут падкрэсліваецца, што гэты чалавек мае, прынамсі, нейкае украінскае паходжанне. Як бы вы гэта пракаментавалі? Тое, што даўно ідзе, это самае паляванне, скажем так, на ураджэнцаў Украіны. У першую чаргу яно пачалося ў самім міністэрстве абароны, калі, напрыклад, тыя ж расійскія спецслужбы заўважылі, што ў беларускім міністэрстве абароны менавіта ў кіраўніцтве багата, як бы так, ураджэнцаў Украіны ці тых, хто заканчваў вайсковае вучэнне ва Украіне. То бок, у першую чаргу гэтыя людзі папалі пад пільную увагу. Потым наступнае ведомство, дзе, як бы так, это ярка праявілася, это была беларуская чыгунка. Мы ведаем, што багата тых, хто паходжаннем з Украіны, асабліва там на гомельскім накірунку, яны былі проста адсунутыя, да, што называецца, работы непасрэдна на рэйках, непасрэдна з цягнікамі. Іх перавялі кудысьці ў глыбіню і дзе-небудзь на такую работу, дзе яны не маюць дачынення непасрэдна да руху транспарту. Ну і была ж інфармацыя пра тое, што па ўсіх, як бы так, ведомствах это самае, сістэмах управлення і ў тым ліку цывільнага былі таксама людзі выклікаліся украінскае паходжанне на размовы. Праўда, не было фактаў, каб іх там звальнялі ці пераследавалі. Іх проста канкрэтна з кожным размаўлялі, якія ён погляды мае, дзе адкуль родам, якія сваякі, дзе што. То бок, пакуль такіх яскравых, скажем так, праяўленняў не было. Але ж, ну вот у дадзеным выпадку мы бачым, што спроба знайсці чалавека родам з Крыма, это якраз будзе спроба падвесці пад тое, што это ўсё ж такі Украіна арганізавала. Яно ж, бачыце, это самае, з Масквы усе тэлеграм-каналы расійскія як бы пераводзяць стрэлкі, што это, маўляў, ГУР зрабіў украінскі. Ну, украінцы маўчаць, як бы так, не пацвярджаюць і не абвяргаюць
З другого боку, это самое, Москва, ну, Киев показывает, что, мовляв, магчыма, это Минск зрабіў. А ў Мінску, як бы бачыце, улады маўчаць, ну, а зато узрадаваўся Байпол. Але чаму маўчаць Бо ўсё улады нармальна. Беларусі? Чаму не пракаментуюць? Бо памятаем, як гэта здарылася ў сітуацыі з забойствам спадара Зельцера. І тады гэта інфармацыя вельмі хутка з'явілася, хаця, в прынцыпе, ну, там, уласна, было забойства аднаго з КДБшнікаў падчас гэтай перастрэлкі, памятаем гэтую гісторыю. Тут чаму вось улады Беларусі ўжо адмоўчваюцца другі дзень? Ну, па-першае, ўсё яны не ведаюць, што сказаць рэальна. Ім трэба ўжо прад'явіць, скажем так, па гарачых, яны ж любяць па гарачых слядах каго-небудзь арыштаваць, каго-небудзь паказаць, што, бачыце, наша сістэма моцная, мы ўсё бачым, мы ўжо адлавілі. А тут пакуль што атрымліваецца, суткі прайшлі, а пакуль што так бы, ну, вот быццам бы падозраныя, але ж не больш таго. То бок сістэма пакуль што не мае адказу, як рэагаваць. Спадар Сергей, вось вы казалі пра тое, што, ну, паколькі ўлады Беларусі маўчаць, а Байпол узрадаваўся. Ну, гэта ў тым сэнсе, што Байпол надае сабе нейкай, ну, ачкоў у гэтым сэнсе, нейкай вагі, зрабіўшы такую гучную акцыю. Ці як бы вы гэта пракаментавалі? Ну, як пракаментавалі? Ну, мы ж з вами разумныя людзі, мы ж бачым, як это сам. Версіі Байпола, от глядзіце, то з раніцы паведамленне было, што ў мачулішчах нешта бабахнула. Што не ведаем, разбярэмся, раскажам. Потым мяняецца версія на тое, што ў мачулішчах нешта там адбылася з нейкім ледаком. Ага. Далей ўжо мяняецца як бы канцэпцыя, о, дык гэта ж партызаны ўзарвалі. Ну і неўзабаве з'яўляецца версія Азарова про то, што ну так это ж наши партызаны, это ж план перамога, это ж мы, блин, ну. А так вы не верыце, што гэта... Вы не верыце Азарову? Не. А можа быць, гэта у ну, мерах бяспекі ўласна падавалі інфармацыю дазавана, пакуль гэтыя людзі не пакінулі тэрыторыю Беларусі? Слухайце, ўсё это нагадвае, як бы так, для разумных людзей, вот, калі мы узгадаем інцыдэнт, які быў у Энгельсе, калі, ў прынцыпе, украінскія дроны дасягалі да Энгельса, і 2 разы, прычым это было, то мне, напрыклад, нагадвае вельмі вот гэтую сітуацыю. Але чаму тады, спадар Сергей, на ваш погляд, Байпол бярэ тады адказнасць на сябе за гэтую меркаваную дыверсію, калі яна сапраўды мела месца? Бо больш ніхто ж не паведамляе падрабязнасці гэтага, уласна, гэтай акцыі, гэтай дыверсіі. Больш ніхто не паведамляе нейкіх падрабязнасцяў, апрача ўласнай ініцыятывы Байпол. Ініцыятыва Байпол паказала хоць адзін фотаздымак, што, дзе? Ніхто ж нічого не паказаў. Вот калі шчыра, мы з вами яшчэ нават не ведаем, што ці быў этот інцыдэнт. Ну, таму мы і кажам, што это імавернае, так, правда? Бо ніхто яшчэ не пацвердзіў. Было ўжо 2 версіі, насамрэч, што лятак настолькі пашкоджаны, што не даляціць да Расіі, і што, напэўна, яго будуць рамантаваць на тэрыторыі Беларусі. Ну, а другая версія, што, маўляў, там трошку пару драпінак, і што ён сам, ну, от, прынамсі, ў Расіі, у іхняй благасферы гавораць да тым, што летак сам здольны, як бы так, даляцець да расійскай тэрыторыі, дзе яго паспяхова дамантуюць. То бок мы нават з вами не ведаем это, ці ёсць інцыдэнт сапраўды, ці няма, пакуль няма ніякага пацвярджэння. Цікава, што ж тады здарылася, насамрэч, але спадар Сергей яшчэ одну інфармацыю хацеў бы з вами абмеркаваць. Зараз акурат агучым яе для нашых гледачоў. Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі зняпраўдзіў інфармацыю пра страляніну на мяжы з Украінай. Цытата: «Ніякіх інцыдэнтаў з ужываннем зброі не было. Памежныя падраздзелы агню не адкрывалі». Напярэдадні пра смерць байца Валынскай тэробароны паведаміў украінскі аналітычны праект Deep State. Згодна ягонай інфармацыі, прычынай гібелі салдата нібыта паслужыла раненне, атрыманае ім у выніку страляніны з беларускага боку мяжы раніцаю 25 лютага. Прэс-сакратар брыгады тэробароны Валыні Сергей Хамінскі у каментары для Суспільнай навіны пацвердзіў смерць 33-гадовага Сергея Панасюка, зазначыўшы, што той загінуў падчас выканання баявога
заданням. Зрэшты, паводле інспектаркі сектару камунікацыі Нацпаліцыі в обласці Марыны Балдыч, дакладна вядома, што стрэлы былі зроблены не з боку Беларусі. Праводзіцца расследаванне, Украіна накіроўвае значныя высілкі на умацаванне мяжы з Беларуссю у адказ на леташняе ўварванне праз нашу тэрыторыю расійскіх войскаў, узмоцненая ахова, усталяваны плот, арганізаваныя агнявыя кропкі і супрацьтанкавыя загароды. Днямі з'явілася інфармацыя пра пашырэнне мінных палёў на 2 кіламетры ўглыб тэрыторыі Украіны. Спадар Сергей, на ваш погляд, што ж магло сапраўды здарыцца на мяжы Украіны і Беларусі, чаму загінуў гэты баец тэробароны? Ну, наколькі я бачу, по-моему, эта самая інфармацыя была ад беларускага дзяржпагранкамітэту про тое, што інцыдэнт як бы так вычарпаны, яны там разабраліся з Украінай. І як бы так, ну, Украіна не мае прэтэнзій. Усе разумеюць, што это у горшым выпадку это, магчыма, нейкая свядомая правакацыя была трэцяй стороны, трэцяга боку. Ну, прынамсі, была першапачатковая інфармацыя, што это маглі быць стрэлы з тэрыторыі Беларусі, але гэта інфармацыя, як разумею, не пацвердзілася і цяпер, ну, проста застаецца у такім, ну, у сферы проста чутак і домыслаў. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Сергей Бульба, гаспадарства, быў з намі, стваральнік Белага легіёну на відэасувязі. Яшчэ пра тое, як, уласна, Лукашенка адрэагаваў, а дакладней не адрэагаваў на падзею ў Мачулішчах. Ён сабраў так званых кіраўнікоў сілавых ведомстваў. Нарада прайшла ў вузкім складзе, адзначыла ягоная прэс-служба. Імаверных выбухаў на лётнішчы ў Мачулішчах дыктатар ніяк не пракаментаваў, але запатрабаваў ад сваіх сілавікоў вельмі жорсткай дысцыпліны, асабліва на мяжы. Давайте послухаем. В свете событий внутреннего характера, прежде всего внешнего, хотел бы услышать из ваших уст характеристику внутриполитической и военной составляющей вокруг нашей Беларуси. Еще раз хочу подчеркнуть и ориентировать вас, и потребовать от вас жесточайшей дисциплины в воинских подразделениях МВД и КГБ. Жесточайшей дисциплины. Каждый должен заниматься своим делом. У нас немалая численность людей в погонах, все вооружены. Это люди, заточенные на защиту своего Отечества. Этим нам надо пользоваться. Дисциплина и выполнение своих обязанностей. Особенно на границе. Я, когда говорю о границе, это не значит, что это подразделение ЛАПО и все. Это милиция, это КГБ, это военные. Мы все должны видеть на рубежах нашей страны любую мельчайшую агрессивность в отношении нашего государства, чтобы принять соответствующие меры реагирования. Они используют любые случаи для того, чтобы всколыхнуть ситуацию в Беларуси. И они будут это делать. Я прошу вас и требую от вас выполнить эти установки. Все остальное за мной. Уже зараз з намі на сувязі Павел Усов, палітолог у нашай студыі, уласна. Вітаю вас. Добрый вечер. Павел, все-таки бачым, што за 2 дні ніяк ні Лукашенко, ні вайскоўцы беларускія не адрэагавалі на імаверную атаку самалёту ў Мачулішчах. На ваш погляд, чаму гэтае маўчанне працягваецца? Если, коли допустить, что насамрэч такая операция имела место и российский самолет был знішчаны, то это сур'ёзны, фактычна тотальны прокол у сістэме рэжымнай бяспекі і расійскай і беларускай, бо ўсё ж такі гэта фактычна цэнтр Беларусі, гэта рэжымны аб'ект, там днём і ўначы павінна ўсё быць аточана, пільнавацца, як калісьці пільнавалі чыгуначныя шляхі, і ахова больш, чым ахова ў Драздах павінна быць. А тут прылетаюць НЛА, неапознаныя летальныя аб'екты, скідваюць 2 бомбы, адкуль, хто абсалютна невядома, і гэта, безумоўна, ну, па палічках Лукашенка і ягоных генералаў такі моцны удар, хто б гэта не зрабіў. Гэта, па сутнасці, беларуская Чарнабаеўка 1-0. І гэта сведчыць пра тое, што, напэўна, гэта не апошні такое дзеянне. Канешне, казаць пра тое, што хтосьці ў Беларусі кідае бомбы па расійскіх самалётах і паспяхова, гэта паказаць, што
рэжым не кантралюе сітуацыю. А калі нават паспекулюем і скажам, што гэта маглі быць нейкія украінскія дыверсійныя групы, якія ўвайшлі, якія адпрацавалі вельмі эфектыўна і зніклі, то гэта сведчыць пра тое, што не толькі вакол аб'екту вайсковага, які павінен быць там пільнавацца, але і мяжа дзіравая, фактычна альбо дрон праляцеў, альбо група зайшла і запусціла дрон у Менску. Ну, гэта, канешне, для Лукашэнкі паказчык таго, што сур'ёзныя справы могуць толькі пачацца і што фактычна гэта таксама магчымае перанясенне ўжо канфліктнай вайсковай сітуацыі, такой нестабільнай унутр Беларусі. Гэта будзе мабілізаваць людзей, асабліва калі, скажам так, гэта было здзейснена беларускімі партызанамі. Гэта будзе сігнал для таго, каб далей працягваць барацьбу, што небяспечна для рэжыму і што, безусловна, небяспечна. Бо грамадства будзе радыкалізавацца, на ваш погляд? Ну, грамадства даўно радыкалізаванае. Пытанне ў тым, што ў грамадства няма рэсурсаў, каб гэтую радыкалізацыю выразіць у адчыненых метадах барацьбы. Ну, супраць танка, безумоўна, з кулакамі не пойдзеш. Вось радыкалізацыя, яна адбылася яшчэ ў 21 годзе. Ну, калі загінуў Андрэй Зельцер, вось гэта паказчык. Калі пачалі нават у паляўнічых забіраць зброю ці праводзіць новую перарэгістрацыю, то бок грамадства, шмат якія групы ў Беларусі, калі б мелі доступ да рэсурсаў неабходных, да ўзбраенняў, то фактычна фаза вайны ўжо гарачая ў Беларусі б трывала б даўно. Калі гэты факт пацвердзіцца, што чакае ўласна на Лукашэнку? Я маю ўвазе адносна кіраўніцтва Крамля, таму што ўсё ж такі дарагі самалёт і ўзнікаюць такія пытанні адкрытыя, што ж тады сапраўды з супрацьпаветранай абаронай, з бяспекай увогуле на такім аб'екце, які знаходзіцца амаль каля Менску? Трэба адразу сказаць, што шмат аб'ектаў фактычна знаходзяцца пад расійскай аховай, так, і не ведаю, наколькі там размешчаны сістэмы ПВА, яны абавязаны быць, па сутнасці, гэта вельмі важны ключовы стратэгічны пункт Мачулішчы, вайсковы аэрадром, і там на кожным вуглу павінны стаяць С-300, С-400, калі на дахах стаяць у Маскве, у Міністэрства абароны, там гэтыя комплексы супрацьпаветраныя, то тут, канешне. Я думаю, што проста ані расейцы, ні Лукашенко не чакаў, што ввогуле такое можа здарыцца ў Беларусі. І знову падкрэслю, неважна, хто гэта зрабіў. Калі гэта зрабілі партызаны, то гэта яшчэ большы удар па КДБ, удар па Міністэрству абароны, бо нягледзячы на рэпрэсіі, на зачыстку прасторы, ёсць і не адна група людзей, якая можа не толькі там на чыгуначныя рэйкі класці нешта, а можа скідваць бомбы. Так, глядзіш, наступнае прыляцець у Дразды. І гэта ўжо зусім іншая гісторыя будзе. Ну, а што тычыцца расейцаў, то яны не маглі нават на сваёй тэрыторыі нешта там зрабіць. Тут Энгельс, прыклад, паказчык таго, куды прыляцелі украінскія дроны, знову НЛА, так, ці той же Белгарад, ці Курск, гэта паўсюль, ну, там ужо дзейнічаюць. Мы ўжо не кажам пра Крым, правда? Ну, Крым гэта ясна, а тут ужо, я думаю, украінцаў сістэмы распрацаваныя. Ну, напэўна, павінны быць нейкія дадатковыя інфармацыі адносна таго, наколькі гэта рэчаісныя, факт здзейснены. Ну, тым не менш, нават
тое, што гэта так маштабна абмяркоўваецца і што ўлады не абвяргаюць, бо звычайна яны кажуць, нічога там не адбылося. А тое, што яны нават гэтага не абвяргаюць, сведчыць пра тое, што нейкі пэўны сур'ёзны інцыдэнт у Мачулішчах здарыўся. Што датычыць уласна ўзмацнення мяжы, Лукашенко ўжо неаднаразова пра гэта казаў. Сёння на гэтай нарадзе досыць усе так нервова выглядала, хаця гэта можна было прачытаць паміж імі. Не было такога яўнага пасылу пра тое, што адбылося ў Мачулішах, аднак Лукашенко казаў пра тое, што неабходна ўзмацняць нашу супрацьпаветраную абарону і гэтак далей. І што яшчэ можа Лукашенко ўзмацніць? Як ён можа перагрупаваць сілы? Ці ёсць у яго рэсурсы, каб гэта зрабіць? Супраць такіх гібридных аперацый фактычна нешта зрабіць немагчыма, калі насамрэч будзе развівацца гэтае паспяховае дзеянне, а я думаю, што калі праспекулюем і дапусцім, што за гэтым могуць стаяць сілы вельмі вядомай, вельмі мужнай краіны. Вось яны правялі гэтую аперацыю. Гэта, перш за ўсё, дэманстрацыя Лукашенка, што з ім ніхто жартаваць не будзе. Калі патрэбна будзе, туды не дрон прыляціць, а нешта больш мацнейшае і больш гучнае. І не толькі у Мачулішчы, але і ў іншыя стратэгічныя аб'екты. І я думаю, што вось гэта якраз такі Лукашенка вельмі не любіць, калі у дачыненні да яго дэманструюць сілу. Ён тады разгублены, не ведае, што рабіць. З аднаго боку, вось ён амаль здаў краіну, а з іншага боку абараніць яго ў выніку нейкага сур'ёзнага канфлікту ўжо ніхто не зможа. І зрабіць ён, па сутнасці, нічога не зможа. Як зачыніць 1000 кіламетраў мяжы? Не паставіш на кожным метры квадратным вайскоўца са стрэльбай, каб ён там кожны дзень пільнаваў. Гэта проста немагчыма, калі нават паспяховыя дзеянні украінцаў здзяйсняюцца на тэрыторыі Расіі. Таму тут, я думаю, інфраструктура... Але Расія вялікая. Беларусь таксама немалая. Я яшчэ кажу, 1000 кіламетраў мяжы, гэта даволі сур'ёзна. Таму такіх рэсурсаў, па-першае, няма, і я не думаю, што Лукашенко будзе ў стане, толькі калі агароджу зробіць такую сферу мёртвую, напрыклад, на працягу 1000 кіламетраў, у глыбіню да 10 кіламетраў, усё міннымі палямі засыпець, мінамі, тады гэта можа нешта змяніць. Але гэта велізарны рэсурс і небяспечна, уласна, для саміх вайскоўцаў. Ужо былі прыклады таго, калі КДБшнікі падрываліся на расейскай міне. Таму, тым больш, калі пачнецца вось такая інтэнсіўная праца па забеспячэнні мяжы, стварэння такога заслону, ці умоўна лініі Мажино, ці лініі Маннергейма, то гэта будзе азначаць, што Беларусь увесь час ёсць, з пункту гледжання расійскіх інтарэсаў, выкарыстоўваецца як магчымы трамплін для наступнай атакі. Калі вось такія буйныя, узброеныя, такія фундаментальныя фартыфікацыённыя рэчы пабудаваць на мяжы з Украінай, па-першае, гэта грамадныя грошы, патрэбныя велізарныя рэсурсы. А па-другое, гэта азначае, што Беларусь з гульні выбіта, наступаць праз гэтае і мінныя палі, нават калі яны зробяць гэтыя засекі, зробяць гэтыя мінныя палі, ты не будзеш. То бок тут даволі шмат спецыфічных рэчаў. На сённяшні дзень галоўнае тое, што калі пацвердзіцца інфармацыя, што сур'ёзны выклік для сістэмы ёсць, гэта першае. Другое, што вайсковыя дзеянні на тэрыторыі Беларусі гэта фактычна верагодная рэальнасць, магчымая, выключаць гэтага няма, і Лукашенко гэтага баіцца. І трэці момант, што пры дапамозе пэўных вайсковых інструментаў рэжым Лукашенка можа быць таксама скінуты. І што галоўнае, нічога супраць гэтага
Лукашенко зрабіць не зможа. Павел, у нас літаральна адна хвілінка застаецца да канца нашага эфіру. Хацеў яшчэ запытацца, як гэтая дыверсія, калі яна пацвердзіцца, паўплывае на імідж Беларусі для саміх украінцаў? Бо апошнім часам ведаем, што было не ўсё. Зараз дамінуючай думкай ёсць тое, што гэта зрабілі беларусы, няхай так і застаецца. Гэта, канешне, калі стане элементам ключовым у украінскіх сетках, канешне, яшчэ больш палепшыць імідж Беларусі і пакажа, што ўсё ж такі ёсць людзі, якія будуць змагацца, нягледзячы ні на што. Тым больш, што у нас разам з Украінай адзіны вораг, што паказала акцыя, якая прайшла напярэдадні у Варшаве. Дзякуй вялікі за тое, што завіталі да нас у студыю. Павел Усаў, палітолог, а мы на гэтым ставім кропку ў нашым эфіры. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступных эфірах. Дмитрий Анатольевич, оптимистик Channel. Вот у нас наконец это случилось. Оптимистик Channel. Ура!